Архіепіскап Градзенскі і Ваўкавыскі Артемій для беларускай царквы заўжды быў асобаю з вялікай літары. Яго называюць сумленнем праваслаўя ў Беларусі, а ягоныя выказванні апошнім часам выклікалі выключны гонар і захапленне. Аднак раптам мітрапаліт Веньямін пазбавіў пасады архіепіскапа Артемія, а кіраўніцтва РПЦ ў Маскве зацвердзіла гэтае рашэнне. Вось што казаў архіепіскап раней пра пратэсты ў Беларусі і іх крывавае здушэнне. Мы не говорим, какая там политика, какой политик, какая власть. Мы говорим, что совершается беззаконие. Наши люди превратились в зверей и терзают своих же братьев. К нам, священникам, приходят, рассказывают с глазами на глазах, что с моей дочкой делают. К нам приходят и рассказывают пожилые люди. На лавочке сидели, а их избили, унизили. А тот, кто старше поколения, который бурчит учителя, мы, так сказать, тут политику увидели. Вам на коленях надо стоять. За всю фальсификацию, эту ложь, которую вдыхали наши дети. Архіепіскап Артемій, ужо былы архіепіскап Градзенскі і Ваўкавыскі, страціў сваю пасаду. Ён адзіны, хто адважыўся публічна асудзіць гвалт і таксама падтрымаць пратэстоўцаў. З намі на сувязі святар Беларускай праваслаўнай царквы Александр Шрамко. Вітаю вас. Якая ваша рэакцыя на гэтае рашэнне РПЦ, якое сёння мы ўсе пачулі і пабачылі? Айцец Александр, ці вы мяне чуеце? Айцец Александр, ці вы нас чуеце? Маем, спадарства, нейкія праблемы з сувяззю, спадзяюся. Чуеце, так? Чуеце, так? Чую, да. У мяне такое пытанне. Якая ваша рэакцыя на гэтае рашэнне РПЦ сёння? Ну, я чакаў такой рэакцыі. Усе чакалі, што рана ці позна так будзе. Вось. Ну, можа, не так вось хутка, так вось, што нават в Москве спецыяльна была такая нейкая зроблена сесія такая праз онлайн, каб гэта зацвердзіць. Менавіта за адзін дзень ўсё было зроблена. Вось. А так было вядома, што такое будзе. Але, як вы мяркуеце, гэтае рашэнне прынятае ў Менску, ці ўсё ж такі рашэнне, якое прыйшло першапачаткова з Масквы, бо так усё хутка адбылося? Думаю, што это Менскае. Думаю, што тут змянілася сітуацыя ў тым плане, што раней больш сінод беларускі, ён падпарадкоўваўся інтарэсам больш рускай праваслаўнай царквы і больш прыслухоўваўся да сінода царкоўнага. А зараз усё больш ён прыслухоўваецца да уладаў беларускіх. Вось. Гэта бачна там потому, што, напрыклад, Паўла, як вы ведаеце, мітрапаліта Паўла паставілі у Менск, як бы не хацеў яго Лукашенко, але ж яго навязалі фактычна. Значыць, патрыарх рабіў так, каб яму было зручна, а не каб Лукашенко. І вось, калі гэты крызіс стварыўся ў нас такі палітычны, і відаць таму, што і Пуцін такую падтрымку выказаў, і за ім таксама і царква дала карт-бланш рэжыму, каб у царкве рабілі ўсё, што яны лічаць магчымым. І вось тады паставілі беларускага епіскапа. Раней Масква не хацела ставіць беларускага епіскапа, яны хацелі, каб быў свой чалавек, так сказаць, свой, хто будзе прыглядваць, каб не ўбеглі занадта далёка ад Масквы. Але цяпер усё гэта перавёрнута.
фактычна гэта новы этап у беларускай царквы, этап фактычнай большай самастойнасці, я лічу. Нават гэта крок да аўтакефаліі. І вось некаторыя лічаць, што аўтакефалія гэта вельмі добрая рэч, но вось я вам скажу, што вось я і раней казаў, што ў умовах нашай рэчаіснасці, калі мы знаходзімся пад дыктатурай, нават такая рэч, як аўтакефалія, яна можа быць крокам таму, каб царква зробіцца кішэннай царквой рэжыму. Ці ўжо не з'яўляецца такой кішэннай царквой, бо мітрапаліт Веніямін абдымаецца з Александром Лукашэнкам, ведаючы, што ён па сутнасці адказвае за тое, што адбывалася ў Беларусі. Ёсць забітыя, мноства параненых, 477 на сёння палітычных вязняў у краіне. Ён прымае падарункі, дорыць падарункі таксама Александру Лукашэнку. Ці ў гэтай сітуацыі ўжо гэта не адбылося? Ну, фактычна адбылося, таму што тут толькі стрымліваецца толькі межамі самого рэжыму, наколькі ён будзе мець такую нагласць умешвацца ў справы царквы. Можа, ён яшчэ па інерцыі не ўсё гэта выкарыстоўвае, усе свае рычагі. Ну і таксама яшчэ гэта абмяжоўваецца тым, што ўсё ж такі царква гэта не іерархія, в гэтым трэба памятаць. Што гэта не армія, дзе, напрыклад, паставілі сваіх епіскапаў і ўсё, царква як бы пад сваім кантролем. Гэтага не бывае. В царкве людзі, усе звычайныя людзі, яны самі па сабе царква. І гэта можа вызваць такую, і ўжо вызывае нейкае такое разлад у царкве, таму што людзі не давяраюць іерархіі, і гэта можа нават прывесці да такога, можа быць, такога фактычнага расколу. Ну, сапраўды можна зняць з пасады, але, напэўна, нельга пазбавіць праўды таго ж Артемія, які казаў гэтую праўду, які казаў, што царква не павінна быць абыякавай, маўчаннем прадаецца Бог. Вельмі моцнае выказванне, але як мяркуеце, ці змена архіепіскапа пацягне за сабой таксама і іншыя кадравыя змены на месцах, бо у розных цэрквах гарадзеншчыны, ёсць таксама, можа, тыя, хто не адпавядае уладзе? Ну, конечно, нават і яшчэ не зроблена ўсё і ў іншых епархіях, нават у тых, якіх, здавалася б, яны ўсё трымалі пад кантролем, але ж ёсць святары і людзі такія ў царкве. Ну, людзей яны кантраляваць не могуць так асабліва звычайных. У гэтым сіла царквы, што яны могуць зрабіць звычайнаму чалавеку, які проста лічыцца праваслаўным, і ён не мае з аднаго боку голасу ў царкве асабліва, але не мае ніякага рычагоў, каб на яго удзейнічаць. А таксама ёсць і святары, такія, якія нават яны з'яўляюцца такімі завісімымі людзьмі ад іерархіі, але ж маюць такую смеласць і кажуць, бываюць такія рэчы, што нават гэтыя галасы яшчэ адчуваць, нават і ў другіх епархіях. А ў гродненскай епархіі, так я думаю, там зусім ужо такое не так проста будзе навесці так званы парадак. Але будзе такая попытка. Я думаю, што будзе яшчэ, мы побачым яшчэ такія чысткі, калі будуць і чысціць і епархіі, акадэмію, там Мінскую духовную акадэмію таксама. Тут мала кажуць пра тое, што сярод таго, што было прынята на сінодзе, было таксама прынята такое пытанне, што знялі там як бы па свайму жаданню, але ўсё ж такі, я думаю, што не проста так, нет добрага жыцця гэта было зроблена. Рэктар Мінскай духовнай акадэміі было прынята рашэнне зняць яго, невядома яшчэ кім заменяць, магчыма, што такім праўласным. Бо раней Мінская духовная акадэмія, она выдзялялася нават у рускай праваслаўнай царкве, не было такой акадэміі з такімі вольнымі, такой свабоднай богословием, з такім адносінамі з выкладчыкамі, студэнтамі. Гэта было такое унікальнае завядзенне, і вось яго, магчыма, будзе такая чыстка, і ўжо она началася, таму што там фактычна ўсё ж трымаецца, як заўсёды, на некалькіх чалавеках усяго ж.
І адзін з гэтых людзей, адзін з галоўных стапоў, на которым стаіць гэта Мінская духовная акадэмія, гэта быў Сергій Акімаў, архімандрыт, рэктар, які ўжо гэтым рэктарам не будзе. Ён навогул пакідае межы нашай краіны, відаць, ад таго, што тут ужо немагчыма знаходзіцца. У Мінскай духовнай акадэміі я асабіста бываў, меў добрыя навуковыя кантакты некалі таксама з імі. Гэта сапраўды вельмі цікавы і моцны асяродак. Але вы ўжываеце такое слово «чысткі». Вось мне асабіста гэтае слова «чысткі» неяк адштурхоўвае адразу ў стасунку да духавенства у сталінскі тэрор. Ну, так я прыкладна такімі асацыяцыямі трымаюся. Да, чысткі у такім плане, што людзей, якія не згодныя з чымсьці, такія вольныя, или як-то себе адмецілі ў пратэстах, у нейкіх сваіх такіх вось выказваннях, дзейнасці нейкай сваёй, іх будуць ціха прыбіраць і ставіць такіх вось больш паслухмяных, больш праўладных. Тут іншая справа ў тым, што не проста так працавала акадэмія, і атрымалася так, што фактычна няма кем замяніць іх. Таму што ўсе, хто больш-менш такія людзі адукаваныя ад царквы, яны ў большасці сваей такога складу, як, ну, скажем так, непраўладнага. Вось, а больш такого свабоднага. І таму іх замяніць амаль што няма кем. Царква ўсё ж такі павінна не быць нейкай праўладнай альбо непраўладнай, а быць бліжэй да Бога і праўды. І архіепіскап гарадзенскі ваўкавыскі былы ўжо Артемій, напэўна, быў вельмі блізка да гэтага ўсяго. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Шрамко, святар Беларускай праваслаўнай царквы, быў з намі на сувязі.